Christus amor meus, crucifixus est, crucifixus est. Pan z wami I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. У той час люди з натовпу, коли почули слово Єзуса, казали: «Ён сапраўды пророк». Другие казали: «Гэта Месія». А іншие казали: «Хіба з Галілеї прийде Месія? Ці ж не сказано в Писанні, що Месія прийде з роду Давіда із мястэчка Бетлеема, адкуль быў Давід?» І вось адбылася за яго спрэчка ў народзе. Некаторыя з іх хацелі схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі. Вярнуліся слугі да першасвятароў і фарысеяў, а тыя сказалі ім: «Чаму вы не прывялі яго?» Слугі адказалі: «Ніколі яшчэ ніхто не гаварыў так, як гэты чалавек». Фарысеі сказалі ім: «Няўжо і вас увялі ў зман? Можа, паверыў яго хто з кіраўнікоў або з фарысеяў? Але гэты натоўп, які не ведае закону, пракляты». Тады Нікадэм, які быў адным з іх і прыходзіў да Езуса раней, сказаў ім: «Ці наш закон асуджае чалавека, пакуль не выслухаюць яго і не даведаюцца, што ён робіць?» На гэта адказалі яму: «Можа, і ты з Галілеі? Даследуй і убачыш, што з Галілеі не паўстане прарок». І разышліся кожны да свайго дому. Гэта слова Пана. Шчаслівыя, хто ў добрым і чыстым сэрцы захоўвае Слова Божае і прыносіць плод у цярплівасці. Дорогие браты и сестры, сегодня в Евангелии и так само праз апошнія дні мы чули, як Езус оборонялся, можно сказать, перед фарисеями. Фарисеи, якія за ничто не хотели пераканацца да Езуса. Дарэчы, навошта ім гэта было патрэбна? І яны мелі ўсё. Уладу, людзей, якія іх слухаліся, грошы, добрае жыццё, пашану, добрую пасаду. Навошта ім быў гэты настаўнік, які бурыў, нішчыў усё іхняе жыццё? Навошта? Яны мелі з усяго гэтага зыск, а да таго яшчэ скамянелыя сэрцы. Узброеныя да зубоў. И праз ихнюю зброю Иисус не мог пробиться. Здаецца, навошта гэтая зброя? Сёння ізноў пануе мода на даследаванне свайго роду, гісторыі сям'і. Ствараецца дрэва генеалагічнае. І сапраўды, у пошуках сваіх каранёў можна шмат знайсці цікавай, карыснай і павучальнай інфармацыі. Але сярод гэтых матэрыялаў таксама можна знайсці многа апавяданняў пра непаразуменні,
споры, суды, розныя канфлікты паміж сем'ямі і цэлымі родамі, суседзямі і братамі, паміж бацькамі і дзецьмі. І наогул гэтыя канфлікты заканчваюцца паяднаннем. Але ёсць і такія, якія заканчваюцца праклёнам, якія заканчваюцца разбоем ці братабойствам. Здаецца, чаму? Адкуль у людзей, блізкіх сабе, адной крыві, столькі нянавісці, варожасці? Адкуль? А адтуль, мае даражэнькія, што зло таксама мае сваю генеалогію. І трэба таксама даследаваць яго карэнні. Трэба дайсці да крыніцы, з якой зло бярэ свой пачатак. І гаворыцца, што стрэльба без куляў раз у год страляе. А як выглядае нашая зброя? Не гавару пра гэтую знешнюю, але гэтую, якую мы носім унутры сябе. Як доўга мы будзем насіць яе пры сабе? Панцыр зайздрасці. Мы хочам, каб усе былі роўнымі, жылі паводле справядлівасці. Я пытаюся, што для мяне з'яўляецца справядлівасць? У адным мястэчку на адной вуліцы жылі 3 камуністы, а на другой 3 хрысціяна. Ну і вось гэтыя з 3 камуністаў 2 былі беднымі, 1 быў багаты. І гэтыя 2 бедных падумалі сабе: глядзі, той багаты, дзе тая справядлівасць? Пойдзем, абрабуем яго, і будзе ўсё ў парадку. Будзе ўсё роўна і па справядлівасці. Хрысціяне. 2 было багатых, 1 бедны. Спаткаліся разам, кажа: паглядзі, той ледзь дае сабе рады. Давай, я трошку маю, ты трошкі маеш. Дамо яму, і ён будзе нароўні з намі. Што для мяне справядлівасць? Далей шчыт гневу, недаверу, нейкай варожасці, каб бараніць сваю я, менавіта свой эгаізм. Галаву ахоўвае шлем адгаворак. Бо іншыя так робяць. Бо такое жыццё, бо насталі цяжкія часы. А я пытаюся, калі былі лёгкія часы? Калі? Маем таксама востры меч языка, які здольны падзяліць нават сапраўдных сяброў. І навошта ўсё гэта? А пэўна для таго, каб абараніць тое, што маем найкаштоўнейшае — святыню свайго сэрца. Тады можам запытацца, хто з'яўляецца гаспадаром майго сэрца? Што выплывае з майго сэрца? Вада, якая дае жыццё, ці атрута варожасці, недаверлівасці, нянавісці? А можа, гэтая зброя дае мне ў жыцці упэўненасць, дае мне нейкі супакой? Чаго нам яшчэ не хапае? Нуклеарнай зброі,
Пан Ісус стався таким самим чоловіком, як я і ти. Стався чоловіком для мене і для тебе. І приходить Він до нас сьогодні з питанням. Чи хочеш уже не бояться зла? Чи хочеш не відчувати більш тяжару і стомленості з того, що кожного дня мусиш надівати на себе эту зброю? Чи не надоело тобі її носити? Чи не з'являється іменно вона причиною того, що у своєму житті ти не можеш зробити наступний крок? І Ісус тобі і мені сьогодні каже: «Чуй, як шмат може вчинити тобі моя любов до тебе, як може змінити твоє життя. Хочу, щоб ти зрозумів, що моя любов безмежна. Бо з любові я створю цей світ. І з любові приходжу, щоб твоє життя наповнити супокоем». Дорогенькі, я говорю об любові справжній, а не об той, яку нам рекламує світ. Ми коли приходимо у магазини, вибираємо некие продукти, вельми часто можна на продуктах зауважити, що некий там інгредієнт подобний натуральному. Але все ж таки ми стараємося вибрати натуральне, навіть коли б воно часом і коштувало дорожей. Ми хочемо вибрати лепше. А як у нашому житті? Як з нашою любов'ю? Якою у сучасному світі помиляється чоловік, коли називає любов'ю сужиття так на спробу. Егоїзм, так само сексуалізм. Справжня любов не шукає свого, говорить апостол Павел. І сутністю і сенсом справжньої любові з'являється ахвяра самого себе для другого чоловіка, для другої особи. І этого приклад нам дав сам Ісус Христос. Нема більшої любові над той, коли хто життя своє віддає за сябров своїх. Отдати. Не забрать. Любов – это як свічка. Напевно, чули не раз, може, цей приклад, яка звичайно сама спалюється своїм же коштом, але іншим освітляє. І Ісус хоче любов'ю наповнити святиню моєго серця. Хоче не стільки навіть наповнити, скільки і переповнити, щоб ця любов переливалася на інших. Щоб ми могли з іншими ділитися цією любов'ю. А що тепер виливається з моєго серця? Несоправдная любовь, некая поблажливость, что маю в доме так само проблемы с алкоголем. Хочешь пить, пей, но дай мне святый супокой. Детей не выховываем, а после можно почуть: я ж кормила, я ж одевала, а ти виховала. Далее проклен. Проклинаю мужика, бо п'є. Проклинаю детей,
бо не слухаюць. Праклінаю суседзяў, бо я з імі не магу ўвогуле ўжыцца. І як жывецца нам сярод праклятых людзей? Гэта ж мы самі. І яшчэ адна рэч. Крыўда. Якую мы вельмі часта можам насіць у сваім сэрцы. І доўга насіць. А чаму мы не паспрабуем маліцца за тых, хто мяне пакрыўдзіў, так як гэта чыніў Езус? Лучше прабачым, бо не ведаюць, што робяць. Паглядзіце, колькі разоў мы самі ж прызнаёмся сабе да таго, што сапраўды я не хацеў гэтага зрабіць. Я на той даны момент не разумеў проста, што я зрабіў. А чаму мы таксама не молімся за сябе, просячы аб тым, каб мы маглі устрымоўвацца, а не помсціць? Проста, што нават можа мне гаварыць тыднямі, месяцамі, гадамі, нават з нашымі найбліжэйшымі. Дарагія мае, слухаючы так гэтых разважанняў і ўвогуле розных казанняў, напэўна, у чалавеку дзесь там родзіцца такая ахвота, хочацца як найхутчэй, каб змянілася ў маім жыцці. Найхутчэй. Каб бачыць эфект, таксама, каб бачыць плады сваіх дзеянняў. Але у чалавека нічога не ідзе хутка. Вельмі часта мы самі гэта гаворым, што не хапае нам проста цярплівасці. А гэта вялікая цнота, аб якой мы таксама павінны прасіць Бога штодня у нашым жыцці. Аднойчы ёсць такая легенда. Бедны дрываль, жывучы каля лесу, ён сабе збіраў хвораст і прадаваў. Ледзь, яму там на жыццё твоє хапала. Але аднойчы, калі ішоў мне знаёмы, дышоў да яго і кажа: а чаго ты не пойдзеш далей? Ты баішся? І гэта і праўда, падумаю. Словы незнаёмага падзейнічалі на яго, і ён заглыбіўся у лес, далей, назбіраў больш хворасту гэтага, прадаў яго, і ўжо было яму лепей. За нейкі час падумаў ужо сам, а каб я яшчэ глыбей пашоў. І зноў ідзе глыбей, збірае яшчэ больш хворасту, прадае яго, і яму яшчэ лепш жывецца. А калі пасля заглыбіўся яшчэ далей, знайшоў шахту золата. І ўжо з бядой яго не было праблем. Але на гэта ўсё зайздросны сусед. Яму таксама ж хацелася. І ён як пайшоў у гэты лес, я майже жыцця свайго не страціў, бо трапіў у глыбокі яр. І гэтая легенда заканчваецца такімі словамі, што звычак і страху не пераможаш гвалтоўным і хуткім дзеяннем. Да гэтага патрэбна цярплівасць. Таму, даражэнькія, цнота цярплівасці патрэбная нам у жыцці, асабліва калі прымаем на сябе новыя абавязкі, не бачым яшчэ ніякіх эфектаў. І яна вельмі важная ў адносінах з нашымі блізкімі.
Важно, каб мы паглядзелі не быццам з другой старонкі на нашых блізкіх, далі яшчэ ім заўсёды адзін шанс, каб яны зразумелі сваю памылку. Нават каб хоць мы 1000 раз давалі ім ужо гэтыя шансы. Калі святы Пётр запытаўся ў Езуса, ці я маю прабачыць 7 разоў майму брату, не кажу табе 7, але 77. Це значить заўсёды. Даць шанс, так само, як і я гэтага шансу ў жыцці патрабую. І асабліва цнота цярплівасці, думаю, патрэбная кожнаму з нас у працы над сабою. Вельмі часта мы не заўважаем ніякіх эфектаў працы над сабой. І зноў падмануў, і зноў украў. І зноў, і зноў, і зноў. І чалавек вельмі часта здольны паддацца гэтай спакусе неахвоты, ужо не змагацца з гэтым, памылкова. Трэба мець да сябе цярплівасць і працаваць над сабой толькі выключна з цярплівасцю. Распачынаць заўсёды нанова, заўсёды, бо не распачынаеш сам. Але калі прыступаеш да святой споведзі, то пасля распачынаеш разам з Езусам, з ягонай ласкай. Усё магу ў тым, хто мяне ўзмацняе, кажа святы апостол Павел. Не толькі на сябе спадзявацца, але на Езуса. Мы сёння чулі у малітве. Бо без тваёй дапамогі мы не можам табе падабацца. Мы не можам табе падабацца. І таму павінны мы старацца з усіх сіл узрастаць у дасканаленню сябе, але і паводле самых сябе павінны быць цярплівымі, ачекваючы на гэтыя плады. Заахвочваю і сябе, і заразам вас да гэтай цярплівасці, але таксама для таго, каб мы спадзяваліся і з даверам прыступалі да Бога, просячы Яго аб моцнай веры, аб моцнай надзеі и от моцной любови штодня. Что мне вспомнилась одна история относно веры. Вот померла маленькая дитятка. Муж был неверующий. В этой роспачи и он подумал, что мое житё так само скончилось. Жонка была христианкой. И сказала словами со старого заповета пророка: Бог дал, Бог забрал. Нехай Яго імя будзе благословленное над труною свайго дзіцяці. Тады муж: ты што? Ты ж любила гэтае дзіця. Я думаў, табе смерць разорве сэрца. А яна адказала: я давяраю Христу. Могу доверить жыццё свайго дзіцяці таму, хто за мяне аддаў сваё жыццё. Ведаеце, гэтыя словы сапраўды змянілі, адкрылі яго на Бога. Бо сам сабе падумаў, у веры мусіць быць нешта магутнае, калі можа правесці чалавека праз такое цяжкае выпрабаванне. На заканчэнне гэтых рэкалекцыяў помолимся молитвой: Боже, дай мне цярплівасць, каб мог прымірыцца з тым, чаго не магу змяніць, чаго я не ў стане змяніць у сваім жыцці. І дай мне сілы, каб я змяніў тое, што
могу знать. И даруй мне мудрость, как я мог отрознить одно от другого. Ani Bože, tvůj děk. Vivat Christus, vivat Jesus. Vivat Jesus, amor meus. Vivat Jesus, amor meus.